Карыснае харчаванне – важны складнік добрага здароўя. Гэтую ідэю Дар'я Шубіш адлюстравала ў сваім сацыяльным праекце «Форфіт». Дзяўчына прапануе стварыць у горадзе гандлёвыя аўтаматы, у якіх кожны зможа набыць менавіта карысную ежу. Тым больш, што ў харчовай прамысловасці Брэшчыны дастаткова брэндаў, якія выпускаюць такую прадукцыю, лічыць Дар'я. Ідэя цікавая, запэўнілі эксперты на стартап-форуме. Але ж важна як знайсці ідэю, так і рэалізаваць яе. Блюдо готовится из полуфабрикатов непосредственно растительных автоматов, то есть в автомате будет встроена микроволновая печь, и там можно будет разогревать разные виды продуктов. Полная автоматизация, которая работает днем и ночью с огромной пропускной способностью. Основную проблему, которую мы видим сейчас именно вот на областном этапе, это то, что у многих ребят, у которых родилась идея с каким-то проектом, они не могут ее довести до конца. То есть идея у них есть, но как ее проработать, на что тратить деньги, как правильно тратить деньги и именно привлекать вот этих потенциальных инвесторов. Актывировать инновацыйнае мысленне моладзі – галоўная мэта праекта «100 ідэй для Беларусі». Гэта пляцоўка, дзе кожная ініцыятыва можа быць пачута. Существует областной, республиканский этап, и на каждом этапе любой проект, он шлифуется, дорабатывается, и уже конечный результат – это сильный проект, который в перспективе реализуется. Рэалізаваць праект «Катушка Тэсла» збіраецца каманда Артура Рудзіча. Ідэя ўзнікла невыпадкова і нават вельмі незвычайна. Хлопец расказвае, што яму разам з сябрам нібыта прысніўся адзін і той жа сон, дзе яны стварылі аб'ект, які будзе вылучаць электрычнасць. Сон спраўдзіўся. Праз некалькі месяцаў пачалася актыўная праца над увасабленнем ідэі. Сейчас на стадии разработки она будет потреблять до 100 вольт и выделять до 2000 вольт. Пригодится нам может во многих сферах услуг. Пасля адбору праектаў на рэгіянальным і абласным этапах лепшыя ініцыятывы будуць прадстаўлены на рэспубліканскім этапе конкурса «100 ідэй для Беларусі». Анастасія Цукунт, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».